Дзень выратавальніка – магчымасць чарговы раз сказаць словы падзякі ўсім, хто прыходзіць на дапамогу ў самыя цяжкія хвіліны. Стыхійныя бедствы, паводкі, пажары, аварыі, экалагічныя катастрофы і надзвычайныя сітуацыі. Гэта сутнасць іх будзённай службы, звычайная праца. І выконваюць яны яе на выдатна. Лепшых выратавальнікаў Брэшчыны сёння адзначалі ганаровымі граматамі і ўзнагародамі абласных і раённых органаў улады, профсоюзных организаций, загадам министра и начальника Брэсцкага областного управления МНС. У якости узнагарод и подзяк музычные подарунки. Конечно, в праздник настроение у всех очень хорошее. Хорошее потому, что нормальные результаты работы и деятельности за прошедший год. И сегодня очень большое количество работников нашей службы награждены. Бесспорно, они достойны этого. Поэтому мы сегодня говорим им слова большой благодарности, спасибо за их труд, за очень добросовестное отношение к делу. И пусть в нашем обществе с каждым днем становится все безопаснее и безопаснее. Профессионализм, гонор и адвага. Менавіта гэтыя якасці наших выратавальнікаў даюць нам упэўненасць. У цяжкую хвіліну без дапамогі мы не застанемся.